Гэта інфармацыйная праграма «7 дзён» і яе вядучая Вольга Шмаргун. Вітаю вас. Каралева навагодніх святаў – галоўная ёлка прыдзвіння. Снег, якога ўсе так чакалі, і моцныя маразы. На працягу бліжэйшай гадзіны падводзім вынікі апошніх дзён мінулага і першых дзён новага 2016 года. Як дэпутаты падзялілі абласны бюджэт? Якія змены ўнесены ў генеральны план забудовы Віцебска? Калі будзе закладзены першы камень у падмурак Сафійскага сабора? І, канешне, чым запомніўся 2015 корэспандэнтам нашых навін? Глядзіце зараз у праграме «7 дзён». Урад краіны вызначыў на 2016 год 22 дзяржаўныя праграмы, якія тычацца ўсіх галін народнай гаспадаркі. Рэалізаваць іх плануецца дзякуючы інвестыцыям, у тым ліку прамым замежным. У Віцебскай вобласці ў лік галоўных дзяржаўных праектаў увайшлі будаўніцтва Полацкай і Віцебскай ГЭС, мадэрнізацыя адкрытага акцыянернага таварыства «Нафтан». У бягучым годзе мяркуецца павялічыць глыбіню перапрацоўкі нафтапрадуктаў на 12%, а долю экспарту на 8%. Пра гэта ішла гаворка на сесіі областного совета депутатаў, дзе абмяркоўваліся перспектывы сацыяльна-эканамічнага развіцця і бюджэт на 2016 год. Шэраг буйных праектаў будуць рэалізаваныя з прыцягненнем замежнага капіталу. Строительство завода по производству металлического листа и белой жести в Миорском районе, модернизация производственной базы Аршанского авиаремонтного завода, инвестиции Украины, модернизация производства терморезистового конденсатора на Витебском заводе радиодеталей «Монолит», строительство молочно-товарной фермы в Городовском районе иностранным предприятием детско-сельских городов, завода по переработке торфа «Бризант-Торф», чешские инвестиции, предприятия по производству торгового оборудования в Витебске и паркетной доски в поставах. 2016 год пройдзе ва ўмовах жорсткіх бюджэтных абмежаванняў. Суб'ектам гаспадарання неабходна мабілізаваць усе сілы для рэгіянальнага эканамічнага росту. Эфектыўная работа на вынік стане залогам поспеху ў 2016. Няпростая эканамічная сітуацыя вымушала дэпутатаў неаднаразова пераглядаць бюджэт вобласці і ўносіць у яго змяненні. Скарачаліся расходы, вышукваліся дадатковыя крыніцы павелічэння даходнай часткі. Напярэдадні новага года Віцебскай вобласці з рэспубліканскага бюджэту выдаткавана амаль 50 мільярдаў рублёў, якія і размеркавалі дэпутаты. 4 миллиарда рублей направляется в областной бюджет на финансирование расходов по развитию сельскохозяйственного производства, и 42,9 миллиарда рублей передаются в бюджет района. Мы предлагаем эти ресурсы направить следующим регионам. Миорскому райисполкому 5,5 миллиарда рублей, Аршанскому 10, Лепельскому 4,5, Шарковщинскому 1,5 миллиарда рублей, бюджету города Витебска 21,4 миллиарда рублей. У бюджэт былі ўнесены некаторыя іншыя змяненні. Акцэнтавана ўвага на тым, што ў 2016 годзе працягнецца фінансаванне толькі аб'ектаў з высокай ступенню гатоўнасці і сацыяльна значных. У іх лік увайшлі паліклініка ў мікрараёне Поўдзень 7А Віцебска, тэрапеўтычны корпус дзіцячай абласной бальніцы, корпус нумар 2 абласнога анкалагічнага дыспансэра, цэнтральная раённая бальніца ў Міёрах, дзіцячыя садкі ў Оршы і Віцебску, мемарыяльны комплекс «Прарыў» ва Ўшачах. Прынята таксама рашэнне аб аказанні фінансавай дапамогі ўпраўленню бытавога абслугоўвання насельніцтва Віцебскай вобласці. Экспорт тавараў – одна з гарантый стабільнасці бюджэту. Аб'ём знешняга гандлю Віцебскай вобласці з Расіяй у студзені-кастрычніку 2015 года дасягнуў сумы ў 3 мільярды долараў США. У структуры экспорту ў Расійскую Федэрацыю пераважалі спажывецкія тавары. Мясамалочная прадукцыя, прадукцыя хімічнай і лёгкай прамысловасці, абутак, пластмасавая тара, дываны, палімеры, этылен. Значную долю ў экспарце займаюць шкловалакно, ізаляваныя кабелі, вырабы з цэменту і бетону. Ключавая пазіцыя імпорту у Российской Федерации энергоносьбиты. У студзені-кастрычніку 2015-го поставки нафты ў структуры імпорту займалі больш за 70%.
Школы Новополоцка с 1 студзеня перайшлі на нарматыўнае бюджэтнае фінансаванне. У пілотным праекце на працягу ўсяго 2016 года прымаюць удзел установы адукацыі па ўсёй Беларусі. Сутнасць эксперыменту ў тым, што аб'ём бюджэтных сродкаў, якія выдзяляюцца школе, разлічваецца ў залежнасці ад колькасці вучняў у ёй. На сённяшні дзень нарматыў каля 13 мільёнаў рублёў у год на аднаго школьніка. Пры гэтым прымяняецца павышальны ці паніжальны каэфіцыент у залежнасці ад статуса установы адукацыі. Размеркаваннем бюджэтных сродкаў займаецца дырэктар школы. Ён зацікаўлены ў іх эфектыўным эканомным выкарыстанні. Летась у эксперыменце ўдзельнічалі 4-я і 12-я школы Віцебска. Дадаткова на сваё развіццё яны атрымалі каля 1,5 мільярда рублёў. Расчет такой. Посчитать норматив бюджетного финансирования на одного учащегося учреждения общего среднего образования. А исходя из этого норматива, выделять денежные средства уже целевым способом на учреждение образования, а руководитель учреждения образования в рамках своих полномочий может вносить определенные коррективы в типовое штатное расписание, в свои проекты, и вот экономию, которая получается в течение года, он может тратить, в том числе и на повышение заработной платы. Проект преследует две цели. Первое – это нормативное финансирование с расчетом эффективного экономного использования бюджетных средств и повышение заработной платы работников, работающих в данных учреждениях образования. Вынікі рэалізацыі пілотнага праекта Савет міністраў Беларусі падвядзе праз год. Калі эксперымент апраўдае сябе, то не выключана, што ў бліжэйшы час усе установы адукацыі ў нашай краіне будуць пераведзены на нарматыўнае бюджэтнае фінансаванне. Гэта тычыцца ў тым ліку устаноў сярэдняй спецыяльнай адукацыі і нават дзіцячых садкоў. Квартал Марка Шагала, масавае будаўніцтва ў Білева-4 і Паўночны мост. На пасяджэнні гарвыканкама адобраны генеральны план Віцебска. Праект забудовы абласнога цэнтра разлічаны да 2025 года. Першы этап да 2020. Аб развіцці Віцебска наш корэспандэнт Святлана Макаева. Канцэпцыя генеральнага плана забудовы Віцебска створана спецыялістамі Беларускага навукова-даследчага інстытута горадабудаўніцтва. Распрацоўваўся план з 2011 па 2014 гады і на працягу 2015 прайшлі грамадскія абмеркаванні і ўзгадненне з гарадской уладай. Пройдены все необходимые экспертизы, согласования, это санитарная, экологическая экспертиза, главная государственная экспертиза, и собрано также согласование всех 25 министерств и ведомств, которые необходимы. На пасяджэнні гарвыканкама запрасілі праекціроўшчыкаў, архітэктараў, будаўнікоў, прадстаўнікоў гарадскіх службаў і арганізацый, каб яшчэ раз азнаёміцца з генеральным планам забудовы абласнога цэнтра з улікам усіх правак і карэкціровак. Раней планавалася пасля заканчэння будоўлі мікрараёна Білева-3 перайсці ў раён Лучосы, але пасля абмеркавання вырашана прыступаць да ўзвядзення мікрараёна Білева-4. Чтобы не переходить сегодня в Лучосу, сетей там еще нету, это нужны сотни миллиардов рублей, чтобы туда притащить сети. Хотя мы не сбрасываем эту застройку Лучоса, но она первично будет Білева-4. Нам здесь экономичнее и с экономической точки зрения выгоднее. Гарадскія ўлады адмовіліся ад зносу прыватнага жылля ў клінічным пасёлку. Человек живет и пусть живет. Наша задача дать туда свет, он там есть, воду, она там есть, да, газ дать, дороги построить. Там это все сегодня, по большому счету, есть. Зачем нам трогать этих людей, пусть они там живут? Тэрыторыя Віцебска павялічыцца за кошт рубы, вярхоўя, Лужасна. У абмеркаванні далучэння рубы і вярхоўя прынялі ўдзел больш паловы жыхароў. Усе, акрамя аднаго, выказаліся за далучэнне. Цяпер трэба даведацца, ці жадаюць жыхары Лужасна стаць гараджанамі, адзначыў Віктор Николайкін. Генеральны план уключыў і кропкавую забудову цэнтральнай часткі горада. Важна тое, што любімы горад стане больш прыгожым і зручным. На пасяджэнні гарвыканкама генеральны план Віцебска быў аднагалосна ухвалены і перададзены на зацвярджэнне прэзідэнту краіны. Святлана Макаева, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск. Плошчы ворных земляў у Віцебскай вобласці плануюць павялічыць за кошт правядзення меліярацыйных работ. Такую задачу перад суб'ектамі гаспадарання і меліяратарамі паставіў старшыня Віцебскага аблвыканкама Мікалай Шарснёў. Гаспадарчы падыход да праблемных угоддзяў дазволіць павялічыць не толькі плошчы, але ў першую чаргу ураджайнасць глебы. На адным з такіх аб'ектаў пабываў Віктор Праліч.
Кіраўніцтва філіяла цяплічны прадпрыемства «Віцебскэнерга» расказвае, як яшчэ некалькі месяцаў таму на гэтым месцы быў непралазны хмызняк, а ў нізінах круглы год стаяла вада. Дзякуючы плённай рабоце меліяратараў Сенінскага, Дубровінскага і Аршанскага ПМК колькасць высокаўраджайных земель павялічыцца амаль на 500 гектаров. Водоем по сбору, улавливанию воды идет у нас здесь. Канал для отвода воды сделали здесь. Ну, чтобы более-менее поле подходило для посева, не было такого большого скопления в этих вымочках. Вымочечки подровняли, бугорки подрезали, канальчики для отвода. Ну, вот такая вот работа сделана хорошая и огромная проведена. На полях у тандеме працуюць і меліяратары і аграры. Апошнія носяць торф на збяднелыя участкі угоддзяў. Па сутнасці, гэта заключны этап. Між іншым, меліярацыйныя працэдуры ў цэлым дазволілі павялічыць так званую контурнасць палёў амаль до 28 гектараў. Для параўнання ў заходніх раёнах вобласці гэта лічба не перавышае 10. Но эффект в том, что сегодня это большая контурность полей, что агрегатам не нужно крутиться кругом кустарников, ну и использование земли. То есть каждый клочок земли будет использован и даст свой результат, что не будет под кустарниками содержаться порядка 10-15% земли. А гэта якраз відавочны эфект ад меліярацыйных работ. Зараз тут зелянеюць азімыя. Аграрыі пакуль не загадваюць, што будзе па вясне. Усё залежыць ад надвор'я. Аднак, мяркуючы па ўсходах, ураджай тут можа быць нядрэнны. Віктор Праліч і Кірыл Кайсберг, навіны, Аршанскі раён. Работнікі сацыяльнай сферы на гэтым тыдні адзначылі прафесійнае свята. Гэта дзень супрацоўнікаў цэнтраў сацабароны, дамоў інтэрнатаў, рэабілітацыйных цэнтраў і прытулкаў. Віцебскі дом-інтэрнат для састарэлых і інвалідаў наведала наша здымачная група. У Віцебскім доме-інтэрнаце пражывае вялікая сям'я, амаль 300 чалавек. У кожнага свая гісторыя. Штодзень дапамагаюць, даглядаюць састарэлых, цяжкахворых і людзей з абмежаванымі магчымасцямі 150 супрацоўнікаў. Сядзелкі, санітары, медыкі, педагогі. Тамара Ивановна Якушенкова у доме-интернате працует 35 годов. Для меня дом-интернат – это вторая семья. Волею судьбы я оказалась здесь много лет назад. У меня муж был инвалид. Я так и осталась работать по сегодняшний день. Люди, мне, живущие здесь, мне очень-очень помогают. И сотрудники у нас прекрасные. Коллектив прекрасный. Отделение реабилитации и лечебная физкультура зараз норма для постояльцев у таких установах. А яшчэ кабинеты релаксации, ароматерапия. У Витебского дома-интерната розныя накірункі дзейнасці. Акрамя медицинского обслуговывания специалисты оказывают и психологичную допомогу, и культурно-массовая работа вядзецца, и працатерапия карыстаецца популярностью и дае вынікі. Мне очень нравится моя работа, когда видишь, что из рук моих подопечных выходят какие-то, можно сказать, шедевры. Это вдохновляет очень. Мне очень нравится. У Віцебску за год аднаўленчы курс праходзіць больш за 300 чалавек. Сацыяльныя службы Віцебшчыны ўжываюць на практыцы перадавы еўрапейскі вопыт і недарэмна лічацца лепшымі ў Беларусі. Четко понимаешь, когда идешь на работу, что это твой долг, что ты обязана приносить людям пользу. И, конечно, это очень отрадно, когда люди оценивают эту помощь, когда с теплотой обращаются и хочется дарить свое тепло. Яны дораць сваю душэўную цеплыню тым, хто мае патрэбу ў клопаце і падтрымцы. У прафесійнае свята заслуговваюць словы подяки. Мы хотим выразить огромную благодарность тем всем, которые здесь работают и уделяют нам столько внимания, столько милосердия. Каждому подход нужен. Это не очень легкий труд. Мы все здесь проживающие благодарны нашим социальным работникам. И вот в преддверии этого праздника мы всем им желаем здоровья, счастья, удачи, терпения с нами всеми. И мы их очень благодарим. Спасибо им за труд. Специально до свята постояльцы дома-интерната рыхтуют сюрприз, репетируют. Мы желаем счастья в этом мире большом, как солнце по утрам, пусть оно заходит туда. Уметь выконваць нялёгкую работу і пры гэтым дарыць міласэрнасць, спачуванне і суперажываць. У гэтай справе няма выпадковых людзей. Юлія Устінова, Леонид Табола, навіны
Каляды на Віцебшчыне святкуюць з асаблівым размахам. Напярэдадні Раства Хрыстова вясёлыя калядоўшчыкі адправіліся па хатах з песнямі і танцамі. У народзе час да 19 студзеня называюць святкамі. Старадаўні абрад захаваўся ў многіх рэгіёнах вобласці. Наш корэспандэнт Інна Кірыенкава разам з калядоўшчыкамі адправілася ў вёску Мазалава Віцебскага раёна. Добрую традыцыю, якой прытрымліваюцца ў Мазалаве на працягу апошні год, парушаць не збіраюцца. Што-што, а калядаваць тут любяць. Як апусціцца ночка над вёскай, так і загалосяць вясёлыя калядоўшчыкі. А пакуль яны ў мясцовым доме культуры касцюмы прымяраюць, святочную праграму рэпеціруюць. Як пайшла каляда, дой па вуліцы гуляць, дой па вуліцы гуляць, і людзей забіраць. Ужо гатовыя да святочнага стала і стравы. Напярэдадні Раства ладзіцца постная куцця. На калядным стале абавязкова павінна прысутнічаць 12 страў, але галоўнай стравай павінна быць куцця, якая варыцца з ячневых, аўсяных ці пшанічных круп. Аздабляецца яна мёдам ці цукровым сіропам. Не лішнім будзе яшчэ раз нагадаць абрад калядавання, як вітаць гаспадароў у хаце. Жанчыны прыцягваюць да каляды не толькі да ўсіх народных свят, абрадаў, традыцыях сваіх дзяцей, унукаў. Мы папулярызуем усе народныя традыцыі свайго рэгіёна. Тут і прыпеўкі ідуць у ход, прычым не абы якія, а шчадроўкі, што спявалі нашы продкі ў даўніну. Бо мне мама приказала, так сказать, не стояла, мамы боюся, мамы боюся. У рэпертуары нашага калектыву многа усялякіх песень, ёсць лірычныя, патрыятычныя. Мы стараемся адраджаць абрадавыя, калядныя, масленічныя спяваем. А яшчэ да свята Раства Хрыстова тут организовали майстер-класс по вырабе калядных анёлаў. Когда-то наши предки изготавливали фигурки из соленого теста. Это простой и доступный материал. И сейчас мы решили возродить это ремесло. Вось такие незвычайныя сувениры робяць з падручных матэрыялаў. Навучыцца можа кожны, было б жаданне і цярпенне. Тым больш, што за урокі грошай не бяруць. А ўвечары калядоўшчыкі адправяцца па хатах і будуць спяваць песні, віншаваць гаспадароў са святам, жадаць добра, заможнасці і шчасця, уславляць іх працавітасць і шчодрасць. А наколькі шчодрымі будуць гаспадары, можна будзе меркаваць па кашолках калядоўшчыкаў. Інна Кірыенкава, Кірыл Кайзберг, навіны, Віцебскі раён. На гэтым тыдні ўвесь праваслаўны свет адзначыў Раство Хрыстова. Жыхароў Віцебскай вобласці напярэдадні свята павіншаваў архіепіскап Віцебскі і Аршанскі Дзімітрый. Уладыка адзначыў, што мінулы год выдаўся насычаным, а 2016 будзе багатым на знакавыя падзеі. У Віцебску ў новым мікрараёне Білева ўзводзіцца храм Блажэннай Матроны. Дом міласэрнасці будуецца пры храме Ксеніі Блажэннай у вёсцы Вароны Віцебскага раёна. Гэтым летам першы камень будзе закладзены ў падмурак Софійскага собора. Строительство храмов идет и в Витебске, и в Орше. Очень такой важный момент – это строительство Софийского собора. Сделан проект. В ближайшее время мы продумаем, как сделать, чтобы можно было осветить камень, закладку камня совершить. Раство Хрыстова лічыцца другім па значнасці хрысціянскім святам. Пасля начной урачыстай літургіі ва ўсіх праваслаўных храмах Віцебска адбыліся святочныя ранішнія набажэнствы. А цэнтрам урачыстасцяў стаў кафедральны Свята-Успенскі сабор. З самай раніцы вернікі цэлымі сем'ямі спяшаліся сюды, каб папрасіць прабачэння, памаліцца аб сваіх родных і блізкіх, успомніць тых, каго ўжо няма побач, супакоіцца і набыць міру душы. Святочнае набажэнства ў Свята-Успенскім саборы наведаў і намеснік старшыні Віцебскага аблвыканкама Уладзімір Цярэнціў. Ён павіншаваў архіепіскапа Віцебскага і Аршанскага Дзімітрыя і ўсіх праваслаўных хрысціян з Раством і пажадаў, каб гэтае светлае свята паслужыла натхненнем да новых творчых поспехаў і аб'яднала людзей у добрых справах і думках. Белорусская православная церковь проводит колоссальную работу по сохранению нравственных ценностей нашего народа, воспитанию молодежи, оказанию содействия и помощи убогим, старикам, немощным,
Велика роль церкви и в семейном воспитании. Нельзя не забывать, что церковь действительно серьезно борется с теми недугами и пороками, которые пытаются проникнуть в наше общество. Позвольте уверить вас, досточтимый владыка, что органы исполнительной власти и впредь будут полностью поддерживать ту колоссальную работу, которую проводит церковь в этом направлении. И в этот светлый прекрасный праздник высказать вам слова особой благодарности за ваше пасторское служение, как руководителям Витебско-Оршанской епархии, так и руководителям представительства Белорусской Православной Церкви при Московском Патриархате в городе Москва. Пожелать вам душевного спокойствия и многие лета. С праздником, уважаемый владыка! Благодарю. Святар з Віцебскай дыяцэзіі стаў лаўрэатам прэміі за духоўнае адраджэнне. Ксёндз Чэслаў Курэчка з парафіі Найсвяцейшай Троіцы ў вёсцы Росіца Верхнядзвінскага района удастойны ўзнагароды прэзідэнта Беларусі за важкі ўклад у захаванне міжканфесійнага міру і нацыянальнай згоды, а таксама за ўдзел у духоўна-асветніцкай дзейнасці краіны і прапагандзе здаровага ладу жыцця. Узнагарода для святара стала нечаканасцю. Я ніколі не хапаў зорак з неба, не шукаў славы, нават не думаў, што тут у Росіцы на краі свету мяне заўважаць. Але, напэўна, Богу так было заўгодна, што прадставіў мне гэтую узнагароду. Напэўна, благословленыя пакутнікі Юрий Антоні там заўважылі маю працу. Ну, з ласкай Божай пойдзем далей з Божай дапамогай. Ксёндз Чэслаў нарадзіўся і вырас у Браслаўскім раёне. Разам са старэйшым братам у дзяцінстве з ахвотай дапамагалі бацькам па гаспадарцы. Спачатку хлопец з беларускай глыбінкі паспрабаваў сябе ў вельмі светскай прафесіі – кухара. Тым не менш, малады чалавек адказаў на заклік Бога і паступіў у Рыжскую духоўную семінарыю. Трэба нагадаць, што па выніках 2013 года святар ужо быў удастойны ганаровага звання «Чалавек года Віцебшчыны». Дзякуючы яго старанням парафія Найсвяцейшай Троіцы атрымала новае жыццё. Аднавілася і сама вёска Росіца. Напярэдадні Новага года акцыя «Нашы дзеці» прыйшла ў Бягомельскую дапаможную школу-інтэрнат. Тут выхоўваюцца дзеці з асаблівасцямі развіцця. З падарункамі да юных выхаванцаў завітаў старшыня Палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь Уладзімір Андрейченка. Да дабрачыннай акцыі таксама далучыліся кіраўніцтва раёна і Федэрацыя прафсаюзаў. Госці падарылі школе, інтэрнату, прасы, пральныя машыны. Але ж самым доўгачаканым падарункам для дзяцей сталі спартыўныя трэнажоры. Не засталіся мясцовыя выхаванцы і без салодкіх сюрпрызаў. Нам подарили вот такие вот красивые подарки, там много конфет, и мы готовились очень долго, репетировали. В Новый год происходят всякие чудеса и волшебство. Наша страна заботится о своих гражданах и делает все для того, чтобы они не потеряли веру в добро, в помощь людей, и что государство всегда будет уделять им очень большое внимание, что у них было побольше радостных дней в жизни, чтобы они выросли патриотами своей страны. У сваю чаргу выхаванцы школы-інтэрната падрыхтавалі для гасцей тэатралізаванае прадстаўленне. Дарослыя разам з дзецьмі ўспомнілі казку брэменскія музыкі. Зімнія дзівосы ў Віцебску. У абласным метадычным цэнтры народнай творчасці адкрылася выстава «Кірмаш навагодніх і калядных сувеніраў». Але на арыгінальныя ёлачныя ўпрыгожванні тут можна не толькі глядзець, іх можна зрабіць самому. Святочны настрой і зімовыя цуды чакаюць наведвальнікаў. Казачныя героі водзяць карагоды, а пасля праводзяць экскурсіі па выставачнай зале. Мы делаем целый ряд таких новогодних мероприятий. К нам приезжают и туристы из России, и школьники, вот школьные лагеря из гимназии, школ города Витебска. В данном случае мы ждем деток из Шумилина. Для них будут выступать Дедушка Мороз, Снегурочка, другие сказочные персонажи, Паночка, Паненко, Лявониха. Детям будет дан мастер-класс по народному танцу белорусскому. Мы повозили хороводы, поиграли в разные игры. Даже танцевали народный белорусский танец «Лявониха». Потом мы построились в паровозик и приехали в этот центр. Пришли в вот этот вот зал, и нам показали разные виды плетения и, то есть виды мастерства.
У экспазіцыі прадстаўлена больш за 200 работ, выкананыя майстрамі дамоў рамёстваў з розных рэгіёнаў Віцебшчыны. Адчуць і ўбачыць радасць быцця можна зараз у Віцебскім цэнтры сучаснага мастацтва. У вялікай зале размясцілася персанальная выстава вядомага беларускага мастака Васіля Касцючэнкі. У гэтыя зімовыя дні экспазіцыя «Каляровыя аповеды» стане для наведвальнікаў сапраўдным святам фарбаў, святла і пазітыву, лічыць наш карэспандэнт Тацяна Івановская. Ён вярнуўся ў Віцебск у горад свайго студэнцтва пра 40 гадоў. Вярнуўся масцітым, прызнаным мастаком, з уласцівай толькі яму манеры і стылем. Хаця, кажуць, ужо тады на худграфе работы Васіля Касцючэнкі выдзяляліся сваёй каларыстыкай і змястоўнасцю. Вася всегда активно работает. Человек очень простой, скромный, но очень талантливый. Видите, по работам. Он, в отличие от моего художника, нашел свое лицо, четко, ясно, его ни с кем не спутаешь, что очень здорово. Работы, вот, которые сейчас, это, конечно, большой скачок в творчестве. Это ход. Дело в том, что, наверное, мы стоим с ним, ну так, по разговорам, на такой линии, что надо меняться. Потому что, вы знаете, грустно все время одно и то же писать. Надо же какой-то найти ход, вот как Василий нашел какой-то ход. Шикарнейший художник в республике, один из лучших, считаю, колористов, живописцев. За 4 дзесяцігоддзя талент Васіля Касцючэнкі толькі умацаваўся. І што самае галоўнае, мастак не страціў веру ў цудоўнае, добрае і адвечнае. Касцючэнку ўдалося зберагчы гэтыя пачуцці. Гэта бачна па яго творах. Яны быццам вывяргаюць пазітыў і настрой, прасякнуты такой пяшотай і цеплынёй, не кажучы ўжо пра эстэтычны змест. Адным словам, як кажуць пра такі жывапіс, смачны і вельмі душэўны. Современное искусство, оно несколько забывает о эмоциональности произведений, то есть воздействие на зрителя путем какой-то эмоций. Оно становится больше такой распечатанной, цифровой. И я хотел просто напомнить людям, что есть чувство, есть другая еще красота, которая надо и цениться, потому что есть духовность. Я вот это хотел подчеркнуть, ну, то есть на этой своей выставке. У Віцебску Васіль Касцючэнка прадставіў шэраг палотнаў, напісаным ім за апошні час. Самы, як кажуць, свежы твор – трыптіх, прысвечаны Агінскаму, любімаму кампазітару мастака. Мелодии 1, 2, 3. Разрабатываю какой-то новый пластический принцип живописи. Вот, и вот насколько мне это удалось, но я считаю, что отзывы уже этих работах были, что музыка здесь получилась. Мастацтва бессэнсоўна, калі не закранае душу. Крэда Васіля Касцючэнкі. І карціны падтакваюць свайму аўтару ва ўнісон. Тацяна Івановская, Ян Пчэльнікаў, навіны Віцебск. Вынікі мінулага года працягваюць падводзіць журналісты тэлерадыёкампаніі «Віцебск». Камандзіроўкі па раёнах вобласці на месцы самых актуальных і яркіх падзей, тысячы зададзеных пытанняў, сотням розных людзей. Свае вынікі 2015-го падвёў Віктор Праліч. Марафон «Сягнік перамогі» Віцебскай абласной арганізацыі БРСМ фактычна дае старт святочным мерапрыемствам, прысвечаным году моладзі і юбілейнай даце вялікай перамогі савецкага народа ў айчыннай вайне. У рамках паседжання Савета дыпламатычны корпус азнаёміўся з патэнцыялам раёна. Зараз на гэтым месцы канкрэтная рыса набывае адзіны ў горадзе фонтан. Будаўнікі запэўніваюць, што ён яшчэ будзе і з гукамузычным афармленнем. І Віцебшчына ўжо мае плённы вопыт у супрацоўніцтве з Кітайскай Народнай Рэспублікай. Прыкладам таго з'яўляецца ўзвядзенне гідраэлектрастанцыі на заходняй звіне. Гэта толькі тая нязначная частка падзей, якія прыйшлося асвятляць сёлета. 2015 прайшоў пад знакам вялікай перамогі і быў аб'яўлены годам моладзі. Недарэмна, бо моладзі працягваюць слаўныя справы старэйшых пакаленняў. Шмат прыйшлося працаваць з абласнымі актывістамі Беларускага рэспубліканскага саюза моладзі. Яны ініцыявалі акцыю «Цягнік перамогі». Шлях такого незвычайнага маршруту лежал праз усю Беларусь до Брестской цитадели. Очень приятно, что именно молодежь выступила с инициативой, молодежная организация выступила с инициативой проведения такого мероприятия. Пока у нас будет такая молодежь, молодежь с активной жизненной позицией, молодежь, которая будет память о тех событиях, которые принесли мир на нашу землю, на земле будет мир, согласие и взаимопонимание. А Шаркаўшчына ўразіла размахам і шчырасцю сустрэчы. Савет еўрарэгіёну «Азёрны край» прайшоў там упершыню. Абмяркоўвалі тое, што хвалюе простых людзей ад экалогіі да бізнес-ідэй. Такая сустрэча – выдатны шанец невялікаму раёну заявіць аб сабе ў Еўропе.
Надеемся на то, что предприниматели через своих послов краевых дум получат информацию о нашем регионе. Есть возможность потом в дальнейшем обменяться уже какими-то деловыми визитами в плане того, что сделать какие-то совместные общие проекты в плане промышленности, может быть, это сельского хозяйства, может быть, это туристические какие-то проекты. Больш глобальныя перспектывы Віцебшчыны абмяркоўвалі ў маі ў Мінску. Там мы асвятлялі дзелавыя перамовы губернатара Миколая Шарснёва з яго коллегам з Паднябеснай. Командировка была цікавой и отказной. Хотелось бы обратить внимание, Витебская область очень серьезно занимается развитием обувной промышленности. В городе Витебске находятся два самых крупных предприятия. Возможно, и в этом направлении ваши руководители, ваши специалисты проявят также интерес. Со столицы краіны ў сталіцу абласных дажынак 2015 Талачин. Падрыхтоўчы этап свята працаўнікоў вёскі пад кантролем губернатара. Дарэчы, можна з упэўненасцю з'яўляць, што такія кадры сталі гісторыяй. Больш Талачин такім не будзе. На працягу года мы стараліся данесці да вас самыя значныя цікавыя падзеі нашага рэгіёну. Упэўнены, што надыходзячы год будзе не менш багатым на разнастайныя інфармацыйныя нагоды. І, магчыма, у наступным годзе героем нашых сюжэтаў станеце менавіта вы. Будзьце разам з тэлерадыёкампаніяй «Віцебск». Віктор Праліш, вынікі года. 2015 год увойдзе ў гісторыю Віцебскай вобласці як самы ўраджайны і плённы ў развіцці земляробства. Прыдзвінскія хлебаробы сабралі 1 мільён 370 тысяч тонн збожжавых, а ўраджайнасць перавысіла 36 цэнтнераў з гектара, і гэта абсалютны рэкорд. Наш корэспандэнт Інна Кірыенкава разам з аграрыямі працавала ў полі, ушаноўвала пераможцаў жніва на галоўным свяце працаўнікоў вёскі Дажынкі 2015 у Талачыне і падвяла вынікі сельскагаспадарчага года. До рэкорднага намалоту збожжавых у 1 мільён 370 тысяч тонн аграрыі Віцебскай вобласці ішлі не адзін дзесятак год. Сваёй штодзённай крапатлівай працы яны нарэшце даказалі, што і на прыдзвінскіх землях можна дабівацца высокіх ураджаяў. Шматгадовы вопыт апрацоўкі зямлі, памножаны на сучасныя перадавыя тэхналогіі, і паспрыялі такому поспеху. Пасяўную кампанію правялі ў рэкордна кароткія тэрміны. Першымі вясенне-палявыя работы, як заўжды, пачыналі хлебаробы Докшыцкага района. Сёлета ўпершыню на 10 дзён раней звычайнага. Если мы упустим время, то мы ничего не получим на наших землях с баллом плодородия 24. Каждый пропущенный день дает снижение урожайности на 5-10%. Што пасеялі, то і атрымалі нават больш, а мільённую тону збожжа запісалі ў свой актыў верхнядзвінскія хлебаробы. Яны апошнімі пачыналі жніво, на тыдзень пазней звычайнага. Спачатку засушыла, потым заліло, таму убіралі ўсе культуры адначасова, і азімы, і яравыя. Манеўраваць даводзілася быццам на полі баявых дзеянняў. Пшеницы у нас лежат, и если вот на поле посмотреть, 50% все полегло. Хотя убираем эти полегрицы, они дают около 70 центнеров с гектара. То есть урожай иногда, даже как посмотреть для наших северных, ну, может быть и не самые лучшие поля, они, урожай неплохой. Больш за 500 экіпажаў намалацілі звыш 1000 тонн збожжа, а 20 экіпажаў пераадолелі 2000-ны рубеж. Да аршанскіх і верхнядзвінскіх хлебаробаў, якія з году ў год трывала ўтрымлівалі лідарства па ураджайнасці, сёлета далучыліся аграрыі Бешанковіцкага, Дубровінска і Пастаўскага раёнаў. Яны сабралі звыш 40 цэнтнераў на круг. Упершыню 100 тысяч тонн збожжа намалацілі верхнядзвінцы, талачынцы і дубровінцы. Больш толькі ў аграрыяў Аршанскага района. А віцебскія хлебаробы літаральна ў кроку спыніліся ад рэкорднай адзнакі. І за ўсім гэтым крыецца шматгадовая карпатлівая праца не аднаго года. В прошлом году посеяли 226 тысяч гектар озимых в оптимальные сроки, качественно, с полными дозами удобрений. Подняли зябь, вот то же самое 300 тысяч гектар. Весной рано вошли в поле, качественно провели весенний сев в оптимальные сроки, качественными семенами, вот, сделали все уходные работы, естественно, поспособствовало и погодные условия. Сёлета хлеб урадзіў на славу, збіраць яго было одно задавальненне. Запаветныя 100 тысяч тонн збожжа нарэшце пакарыліся і дубровінцам. Асобныя палеткі далі нават до 80 центнераў. Сразу получил комбайн, пошел ко мне помощником отец. Вот, мы с ним всегда и постоянно работаем. Вот. Меньше 1000 тонн
никогда не намолачиваем, сюда больше. Это технология, это применение макро-микроэлементов, средств защиты. Вот в комплексе это труд, кропотливый труд каждого, начиная от механизатора, и сельщика, и специалиста-руководителя. Огромный труд. І калі на зямлі гаспадараць працавітыя рукі, то ніякія капрызы надвор'я не перашкодзяць атрымаць дастойны хлебны каравай. З году ў год хлебаробы Альгоўскага даказваюць гэта самаадданай працай. Сёлета яны намалацілі 63 цэнтнеры з гектара і саступілі толькі аграрыям з гаспадаркі Хацілы Агра Паставскага района, дзе сабралі звыш 80 цэнтнераў на круг. Галоўнае, вытрымалі ўсе звёны аднаго тэхналагічнага ланцужка ад пасяўной да уборачнай, уклаліся ва ўсе агранамічныя тэрміны. Дневная выработка комбайнеров в нашем хозяйстве доходила до 150 тонн за смену. Ну, а так, когда убирали озимые культуры, мы на озимых культурах имели урожай до 70 центнеров, то намолот на каждого комбайнера был свыше 100 тонн ежедневно. И вот ежедневно в наши закрома засыпалось 650-700 тонн зерна. Дастойны вынік на жніве атрымалі гаспадаркі сераднякі, для якіх урожайнасць у 40 цэнтнераў з гектара яшчэ нядаўна была зусім недасягальнай, як, да прыкладу, ў вусці Аршанскага района ці Докшыцкія таргуны, дзе ўпершыню намалацілі больш за 40 цэнтнераў на круг. І гэта зусім не выпадковасць. Аграрыі Віцебскай вобласці зрабілі стаўку на азімыя культуры. На працягу апошніх 5 гадоў пад іх адводзяць палову ўсіх пасяўных плошчаў. Азімыя трыцікалі далі сёлета каля 44 цэнтнераў з гектара, у той час як яравая пшаніца не перавысіла 35 цэнтнераў на круг. Полностью соблюдена была технология возделывания озимых, в первую очередь озимых зерновых культур в текущем 2015 году. Это и азотные подкорки вовремя были проведены, это были проведены химпрополки вовремя, что и способствовало, что и дало вот этот потенциал развития данных культур и дало высокий урожай, как я сказал, 800 тысяч тонн. Таму сёлета, як ніколі, была самая добрая нагода для правядзення свята працаўнікоў вёскі, якое з размахам ладзілася ў Талачыне. Горад істотна абнавіўся і з годнасцю сустракаў герояў жніва. Адрамантаваны і рэканструяваныя дарогі, вуліцы і дамы, цэнтральная плошча, парк і сквер. Каля сотні аб'ектаў набылі новае жыццё. У іх ліку і Талачынская раённая бальніца, дзе адкрылася новае аддзяленне гемадыялізу. Пабудавана новая бібліятэка. Дажынкі 2015 запомніцца не толькі героям палёў, а і самім талачынцам, а адноўлены горад застанецца ў спадчыну многім пакаленням месцічаў. Інна Кірыенкова, навіны Віцебск. Для віцебскіх медыкаў мінулы год быў багатым на дасягненні. Праведзены аперацыі па перасадцы донарскай ныркі, трансплантацыі аорты. Адкрыліся новыя медыцынскія цэнтры, праведзена тэхперааснашчэнне лячэбных устаноў. І ўсё гэта дзеля галоўнай мэты – здароўя людзей. Пра тое, чым можна ганарыцца. Святлана Макаева. У Витебской областной клиничной больнице поспехово проведена операция по одночасовому выдалению пошкодженных пухлиной частки подстраўниковой залозы, 12-перстной кишки и желтевых протоков. Такие операции проводятся только в лічаных медицинских центрах Европы и у одним из российских. Уникальную операцию в Витебску провели специалисты областного навукова-практычнага центра хирургии, захворвання ў печени и подстраўниковой залозы под кіраўніцтвам доктора медицинских наук профессора Анатолия Шчаснага. Витебские кардыохирурги ажыццявілі першую ў рэгіёне трансплантацыю аорты. Урачы прымянілі тэхналогію, якую выкарыстоўваюць хірургі рэспубліканскага навукова-практычнага цэнтра кардыалогія. Замянілі пратэз донарскай аорты. Падобныя аперацыі вельмі складаныя і да гэтага выконваліся толькі ў Мінску. Чарговое досягнение хирургов Витебской областной клиничной больницы проведена первая операция по перасадце донорской нырки. Витебск стал 4-м городом у Беларуси, где у отповедности с державной программой по павелічэнню высокотехнологичной медицинской допомоги провели трансплантацию органа. До своего поспеху витебские хирурги шли не один год. Створили материально-техничную базу, якая отповедает самым сучасным потребованиям. Подрыхтовали свои высококвалификованные кадры.
Унікальнае сусветнага ўзроўня абсталявання для эндаскапічнага абследавання ранніх форм рака дыхальных шляхоў і стрававальнага тракту пацыентаў першым у рэспубліцы з'явілася ў Віцебскім абласным анкалагічным дыспансеры. Яно закуплена за кошт абласнога бюджэту у рамках рэалізацыі дзяржаўнай комплекснай праграмы па прафілактыцы, дыягностыцы і лячэнні анкалагічных захворванняў. Новае абсталяванне дазваляе праводзіць адпаведныя маніпуляцыі амбулаторна, пацыенту не трэба знаходзіцца на стацыянарным аперацыйным лячэнні. У Віцебскі абласны дыягнастычны цэнтр прыбыў перасовачны медыцынскі комплекс «Скрин-экспрэс» па ранняй дыягностыцы анкалагічных захворванняў рэпрадуктыўных органаў чалавека. «Скрин-экспрэс» набыты за кошт абласнога бюджэту і будзе служыць жыхарам раёнаў. У Віцебску адкрыўся беларуска-ізраільскі цэнтр сямейнага здароўя «Біна», які будзе спецыялізавацца на дыягностыцы і лячэнні жаночай і мужчынскай бясплоднасці. Цэнтр аснашчаны высокатэхналагічным абсталяваннем і падабраны штат урачоў спецыялізаванага профілю. Медыцына в области выйшла на новый уровень. Сучаснае абсталяванне, перадавыя медыцынскія тэхналогіі, методыкі па дыягностыцы і лячэнні з'явіліся не толькі ў клініках абласнога цэнтра. Кваліфікаваную медыцынскую дапамогу аказваюць і на перыферыі. І ўсё гэта дзеля здароўя людзей. Светлана Макаева, навіны медыцыны мінулага года, Віцебская вобласць. Спрэчкі з чыноўнікамі, канфлікты з суседзямі, судовыя разбіральніцтвы і іншыя, на першы погляд, безвыходныя сітуацыі. На працягу года ў рэдакцыі нашых навін працавала гарачая лінія. І тэлефон не змаўкаў ні на дзень. Наша здымачная група неаднойчы выязджала на дапамогу нашым гледачам. З дапамогай схаванай відэакамеры мы спрабавалі вывесці на чыстую ваду прадстаўнікоў камерцыйных арганізацый, якія зацікаўлены ў продажы фільтраў вады, а таму не ведаюць меры ў іх рэкламе. Падчас кухонных эксперыментаў прадаўцы палохаюць жыхароў Віцебска дрэннай якасцю вады, вялікай колькасцю шкодных рэчываў і нават наяўнасцю ў ёй хлору. Здесь такой прибор, Коля, наверное, физику, химию помните еще? Ну, слабо. Электролиз, помните прибор такой? Ну, электролит какой-то, что-то. Плюс-минус, проводит через воду электрический ток. Принцип, получаем дистиллированную воду, все примеси выпадают в виде осадка. И мы можем увидеть, это полезное вещество, либо не полезное. Желтая прослоечка – это полезное вещество, минерал, то, что и должно быть в воде. Ага, вот эти вот. Да, вот. Нет, вот здесь вот, она чуть-чуть идет такая. Вот это идут уже соли, это реакция окисления. Ну и сверху уже это есть ваша накипь. Двухвалентное железо. Да, ну и пленочку можете обратить сверху, да, вот пленочка и вода. Там еще что-то, да? Все это нефтепродукты, они попадают опять же в воду, и все это растворяется там. Ацаніць чысціню эксперыменту мы запрасілі настаўніка фізікі з сярэдняй школы. Падобныя вопыты ён амаль штодзень дэманструе сваім вучням. І гэта не больш, чым эффектнае відовішча, разлічанае на тых, хто дрэнна памятае школьную программу. Опыт этот известен, это явление электролиза. Через любой электролит, проходящий электрический ток, будет вызывать выделение солей тех иных веществ. Ну, никому не секрет то, что чистой воды в природе не существует, потому что это универсальный растворитель. Но в нашей воде есть железо. Вот насчет этой пленки нефтепродуктов, о которой он говорит. Это не нефтепродукты, насколько я знаю, это соли калия и магния дают этот эффект. То же самое, что и выделение на чайниках при кипячении осадка. Некаторыя факты прадавец наўмысна падхарошвае, напрыклад, выкарыстанне ў фільтрах амерыканскіх ваенных тэхналогій. Прынцыповай розніцы няма, і айчынныя фільтры заснаваныя на тым жа фізічным прынцыпе. Навошта тады плаціць больш? Дарэчы, пра цану пытання. Уся прапанаваная сістэма каля года таму каштавала ў раёне 10 мільёнаў рублёў. Экспертыза показала, адбракаваная прадаўцом фільтра вада чыстая і адпавядае ўсім нормам. А на Віцебскім водоканале нас запэўнілі, вода у Витебску проходит штодневный контроль. Контроль ведется по 46 показателям химическим, по 5 радиологическим, 4 бактериологическим. И по всем этим показателям вода соответствует требованиям этих стандартов. Бактериологический анализ проводится на всех этапах.
скважины, потом станция водоподготовки, выход в город, разводящая сеть в городе. У праблемах людзей сёлета даводзілася разбирацца не толькі журналістам, а і чыноўнікам. Прамыя тэлефонныя лініі, куды людзі звяртаюцца са скаргамі, сталі звычайнай практыкай. Пра сваё супрацьстаянне са службамі жыллёва-камунальнай гаспадаркі паведаміў Віктор Рыбакоў з Віцебска. Каменем сутыкнення стала ацяпленне кватэры і тэрмарэновацыя дома. Мужчына скардзіцца, і камунальнікі, і раённыя ўлады толькі кормяць яго абяцаннямі, а тым часам батарэі ў кватэры амаль халодныя. Па сценах пайшла цвіль. Старшыня аблвыканкама загадвае спецыялістам разабрацца. Праз 15 хвілін наша здымачная група падымаецца на 5-й паверх шматкватэрнага дома па вуліцы Гагарына. Супрацоўнікі ЖЭУ нумар 24 прыехалі сюды аператыўна, адначасова з намі. Тэрмометр паказвае ў пакоі плюс 18,5 градусаў. Гэта на палову градуса вышэй за санітарную норму. І хаця батарэі ў кватэры на самай справе ледзьве цёплыя, сантэхнік толькі разводзіць рукамі. Быццам так і павінна быць. Вялікіх маразоў пакуль няма. Температура сегодня ночью была 10 градусов. Мне надо одеться, чтобы спать. Я пенсионер, мне 65 лет. Это ж не тот возраст, конечно. Но и окна постоянно мокрые. Ну, я протираю их, а что толку? Протрешь, через 5 минут опять мокрые. И постоянно замерзают окна. Вот я сегодня решила обратиться, позвонил в облсполком. Мужчына ўпэўнены цяпер, калі ён урэшце агучыў сваю праблему губернатару, пытанне абавязкова вырашыцца, так жа, як у яго суседзяў. Яны звярталіся на прамую лінію некалькі месяцаў таму. Гэтую дарожку ў двары дома мясцовыя жыхары, інакш як губернатарскай, не называюць. Новы асфальт тут з'явіўся толькі пасля звароту на прамую лінію да старшыні Віцебскага абласнога выканаўчага камітэта. Праўда, гэтае пытанне павінны былі вырашаць хутчэй жыллёва-камунальныя службы, а зусім не кіраўнік вобласці. Дорожная праблема вырашылася за пару тыдняў, а затым у суседнім доме па просьбе людзей адкрылі аптэку. Жывуць у гэтым раёне ў большасці пенсіянеры, і ездзіць за лекамі на трамваі ім было нялёгка. Раньше в аптеку ездили 7-6 остановок. До Смоленска рынка ездили. Это далеко было. А так сейчас нам на месте, все на месте. Мы вышли рядом, возле дома, открыли двери, как аптека на месте. Только поправляйся. И государственная аптека, понимаете? Это очень... Для нас это все хорошо. Яшчэ больш глобальная праблема, у якую давялося ўнікаць, дайшла до суда, які, дарэчы, і зараз яшчэ не завершаны. Элітны жылы комплекс «Тапалёк» у самым цэнтры Віцебска на вуліцы Чкалова стаў прадметам спрэчкі паміж маскоўскімі заказчыкамі і віцебскай фірмай-забудоўшчыкам. Заключаныя дагаворы на набыццё кватэр заказчык не прызнае і заяўляе, быццам бы мясцовая кампанія не мела правоў на продаж нерухомасці. На фактычна ўласныя квадратныя метры не могуць засяліцца некалькі сем'яў. Справой зацікавился Департамент финансовых расследований. Ідзе проверка и судовое разбирательство. В настоящее время складывается такое впечатление, что московская фирма осуществляет ряд активных, можно сказать, агрессивных действий, которые направлены на скорейшее вступление в право собственности вот этим вот жилым комплексом, для того, чтобы в дальнейшем перепродать этот жилой комплекс и получить прибыль с наименьшими материальными собственными затратами. То есть жилой комплекс, который построен фактически или частично за средства белорусских граждан. Адшукаць праўду ў судзе сёлета спрабавала і віцэблянка Оксана Пляскевіч. Прычым яе справа аб парушэнні правоў спажыўца нават для суддзяў аказалася ў навіну. Па інтэрнэт-аб'яве жанчына набыла беспароднага шчанюка па цане пародзістага сабакі з выдатнай радаслоўнай. Калі падман адкрыўся, надзеі на далейшае развядзенне сібірскага хаскі расталі як снег. Доўгія разборы з прадаўцом не далі ніякіх вынікаў. У судзе Оксана настойвала на кампенсацыі страт і маральнай шкоды, бо яе правы як спажыўца былі парушаны. Паколькі дагавор куплі-продажу заключаны не быў, здзелку яны з прадаўцом абмяркоўвалі вусна, то і даказаць у судзе, што аддала за шчанюка $750 Оксана не змагла. Але гэтая гісторыя і яе асвятленне ў СМІ як мінімум вымусіла людзей задумацца пра абарону сваіх правоў і інтарэсаў. Падчас такіх журналісцкіх расследаванняў самае складанае не становіцца на бок аднаго з удзельнікаў спрэчкі, а самае цікавае высвятляць усе новыя падрабязнасці канфліктаў і дабівацца каментарыяў наконт сітуацый, якія на першы погляд здаюцца безнадзейнымі. Прамая тэлефонная лінія ў нашай рэдакцыі будзе працаваць на працягу новага 2016 года. Неардынарныя гісторыі могуць стаць нагодай для цікавага сюжэта. Вольга Шмаргун, Леонид Табола. Навіны. Віцебск.
103-я асобная мабільная брыгада прымае віншаванне. Элітнаму злучэнню споўніўся 71 год. Сёння фарміраванне адно з вядучых у сістэме бяспекі не толькі краіны, а і суседніх дзяржаў. Со своей задачей соединение справляется достаточно качественно, уверенно, неоднократно на протяжении ряда последних лет. Оно является передовым соединением в Вооруженных силах Республики Беларусь. Поэтому это говорит о том, что те задачи, которые перед нами поставлены, руководство Вооруженных сил, они выполняются. За год у части праходзіць больш за 200 заняткаў па баявой падрыхтоўцы. Лепшыя ваеннаслужачыя адзначаны ганаровымі граматамі і падзякамі. Віцебскае вучылішча Алімпійскага рэзерву падводзіць вынікі года. Своеасаблівы рэкорд 8 медалёў на сусветных і еўрапейскіх спаборніцтвах заваявалі ў мінулым годзе мясцовыя выхаванцы. А біятланістка Дар'я Блажко стала ўладальніцай 2 залатых узнагарод на першынстве свету, якое праходзіла ў Беларусі. На фоне гэтых поспехаў у вучылішчы актыўна ўмацоўваецца матэрыяльна-тэхнічная база. Ад рамонту лыжаролернай трасы да лінгафоннага кабінета для спартсменаў. Тэму працягвае наш карэспандэнт Сергей Мисурагин. Нават старажылы вучылішча, а гэта ў пераважнай большасці заслужаныя трэнеры і спецыялісты не ўзгадаюць, калі апошні раз на вучылішча праліўся падобны медальны дождж, і адначасова былі зроблены шматлікія рамонты і набыты спартыўны інвентар. Бо заўсёды галоўным быў вынік, а развіццё матэрыяльна-тэхнічнай базы адыходзіла на другі план. Напрыканцы 2015-го ў вучылішчы ударнымі тэмпамі выпраўлялі гэту сітуацыю. Закупили инвентарь для актового зала, тренажерного зала, сделали частичный ремонт покрытия километр 500 лыжероллерной трассы, новый асфальт постелили, базу биатлона, купили автомобиль для погрузки продуктов, лингофонный кабинет для того, чтобы ребята, спортсмены, очень актуально изучение иностранных языков. Перш-наперш у парадак правялі аб'екты, ад якіх залежыць далейшая жыццядзейнасць і канкурэнтаздольнасць спартыўнай установы. Асноўныя сілы і сродкі былі скіраваны на рэанімацыю аддзялення біятлона. Яго лыжная база не аднаўлялася десятки годов. Мы отремонтировали ее полностью, начиная от полов до потолка, то есть освещение, все здесь абсолютно новое, двери новые, заказана новая мебель. Мы находимся в помещении, которое еще в принципе не установлена мебель, то есть только-только выехали строители. Радует то, что у нас как бы есть результат в этом виде. Получили как лыжи вот и тренировочные, так и хорошие лыжи для выступления в соревнованиях. Нам помог еще клуб биатлона, белорусский клуб биатлона, прислал нам безвозмездно, как бы получили мы от него 13 винтовок. Хто поўнасцю выкладваецца падчас трэніровак і спаборніцтваў, павінен добра адпачываць. Гэта разумее і адміністрацыя. А таму ў першую чаргу тут адрамантавалі сталовы корпус і актавую залу, дзе праходзяць вучэбныя семінары і культурныя мерапрыемствы. Поменяли здесь полностью все, и освещение, и стулья новые поставили, то есть у нас бы здесь стояли старенькие, для того, чтобы проводить наши внутри училищные мероприятия, проводить мероприятия, связанные с тренерские советы, педагогические советы. Вось толькі адпачываць выхаванцам вучылішча пакуль часу няма. У гэтыя дні іх чакаюць рэспубліканскія старты, дзе нашы страляючыя лыжнікі зноў будуць змагацца за самыя высокія месцы. Сергей Мисурагин, Кирилл Кайсберг, навіны Віцебск. Ігракі і трэнерскі штаб футбольнага клуба Віцебску ў абласным клінічным раддоме ўшанавалі маці і немаўлят, якія нарадзіліся ў навагоднюю ноч. Алена Вороб'ёва і Лілія Кананенка на карэтах хуткай дапамогі трапілі ў радзільнае аддзяленне прама ад святочнага стала і падаравалі сваім мужам сапраўдны цуд – дачку Мілану і сына Ягора. Пождал мальчика, но очень рады девочке. У нас первая девочка, и вторую девочку мы очень рады, что получилась именно девочка. Скажу обязательно и даже, может быть, отправлю на футбольную секцию, чтобы футболистом стал. Сегодня перед всеми женщинами преклоняюсь, потому что вот все равно, какой бы кризис ни был на улице, да, мы рожаем. И это правильно, потому что жизнь продолжается. И кризис нас не победят, пока у нас есть наше будущее. Прадстаўнікі галоўнай футбольнай каманды абласнага цэнтра прэзентавалі маладым маці фірменны падарунак прафесійныя мячы з намёкам на тое, што ў будучым немаўляты абавязкова зоймуцца футболам. А яшчэ высветлілася, што і самі ігракі нашага клуба дарма часу не губляюць. Андрей Баранок ужо тройчы паспеў наведаць гэты радзільны дом. 4-й раз здесь нахожусь. 3 раза уже сам приходил, забирал своих детей. Вот. Сами уже сейчас тоже играют уже в футбол даже. И вот мы уже пришли, я уже, как папа попросили прийти уже поздравить
роженец. 2016 год начался удачно, в штатном режиме. У нас появились на свет новые малыши, новые граждане нашей Республики Беларусь. На сегодняшний день уже в роддоме появилось около 10 малышей, равнозначное количество мальчиков и девочек. У мінулым годзе на 4 студзеня ў Віцебскім абласным радзільным доме з'явілася на свет 6 немаўлят. Сёлета ўжо 10. Медыкі ідуць з апярэджаннем графіка. Галоўнае не збаўляць абаротаў на працягу ўсяго года. З падвоенай энергіяй пасля навагодніх святаў возьмуцца за справу прадстаўнікі гульнявых відаў спорту. На наступным тыдні балельшчыкаў чакае цэлы хакейны серыял, а таксама матчы чэмпіянатаў Беларусі па валейболе і баскетболе. Па-за увагай не застануцца і атлеты, якія выступаюць у індывідуальных відах. Пра ўсё гэта, як звычайна, раскажа мой калега Сергей Мисурагін. Як справы, Сергей? Нарэшце завяршылася доўгая чарга святаў і выкліканыя з імі паўзы ў нацыянальных розыгрышах. Цяпер спартыўная віхура падхопіць балельшчыкаў з новай сілай. Ужо не за грамі матчы плэй-офф, а таму на рахунку будзе кожна здабытае ачко. Напал барацьбы расце з кожным паядынкам. Пачну з гульнявых відаў спорту. На пачатку тыдня нашы хакейныя дружыны згуляюць на выездзе. 11 студзеня Новаполацкі «Хімік-СКА» праэкзаменуе Ліду, а Віцебск высветліць адносіны з Брэстам. Пасля гэтага нашы землякі будуць рыхтавацца да дамашніх паядынкаў. 14 студзеня цяпер на родных арэнах яны правядуць паўторныя паядынкі супраць Ліды і Брэста. Гульні пачнуцца ў 19 гадзін. А вось праз 2 дні 16 студзеня каманда абласнога цэнтра прыме Ліду, а ў госці да «Хіміка» завітае «Дынамо» ў 20. Нагадаю, што зараз новаполачане ідуць на 8-м месцы. Яны знаходзяцца ў зоне плэй-офф і на 10 ачкоў апярэджваюць віцеблян. А таму наступныя 3 гульні будуць вельмі важныя для абедзвюх нашых каманд. Матчы чэмпіянату Беларусі па баскетболе ўзновяцца ў пятніцу 15 студзеня. Віцебскі абласны клуб у гэты дзень правядзе выязны паядынак супраць каманды Беларускага дзяржаўнага эканамічнага універсітэта. Напярэдадні падапечныя Руслана Байдакова згубілі шанс узняцца на 3-й радок табліцы, уступіўшы цмокам. Цяпер права на памылку няма, бо канкурэнты дыхаюць у спіну. У суботу і нядзелю свае матчы правядуць ігракі валейбольнага клуба «Марка». Іх сапернікам будзе адзін з лідараў розыгрышу барысаўскі «Батэ». У першым крузе нашы землякі прайгралі апаненту ва ўпартай барацьбе і зараз таксама плануюць проста так ачкі не аддаваць. А цяпер да іншых навін. 14 студзеня ў Полацку пройдзе першынство вобласці па дзюдо, а ўжо на наступны дзень у Мінску пачнецца чэмпіянат Беларусі па вольнай барацьбе сярод жанчын. Ва ўсіх відах спорту нашы землякі плануюць пазмагацца за ўзнагароды. Вось так хутка Вольга прыходзіцца развітвацца. Дзякуй, Сергей, за цікавы спартыўны анонс, а мы працягваем. Віцебскія каткі запрашаюць наведвальнікаў акунуцца ў чараду зімовых забаў. На стадыёне «Дынама» стаць на лёд можа любы жадаючы. Працуюць пункты пракату канькоў. Зладзілі каток на новым месцы ў паркавай зоне стадыёну. Для аматараў актыўнага адпачынку працуюць лядовыя пляцоўкі ля галоўнай абласной ёлкі на плошчы Перамогі. Тэнісныя корты ля летняга амфітэатра таксама ператварыліся ў каток. А яшчэ тут пабудавалі адзіную ў горадзе ледзяную горку. Віцебскія прадстаўнікі клуба вясёлых і знаходлівых самыя смешныя ў Беларусі. Каманды дзвюх ВНУ абласнога цэнтра падзялілі чэмпіёнства ў вышэйшай лізе краіны. Дукаліс з тэхналагічнага універсітэта і аграгарадок з медыцынскага выйшлі ў фінал сезону, дзе сустрэліся са сталічнымі клубамі і прадстаўнікамі Магілёва. У выніку віцебскія каманды сталі пераможцамі гумарыстычнага марафону, набраўшы аднолькавую колькасць балаў. Пасля перамогі ў вышэйшай лізе Рэспублікі Беларусь каманды адпачываць не збіраюцца. Яны пачалі падрыхтоўку да наступнага сезону і прэстыжнага сочынскага фестывалю, які пройдзе ў студзені. Інфармацыйныя стужкі і канал YouTube пасля навагодніх святаў мігцяць арыгінальнымі віншаваннямі. Зараз у сетцы інтэрнэт набірае папулярнасць відэа-віншавання з Новым годам ад палачан. Супрацоўнікі мясцовага дома гандлю з аддзела культтавараў знялі рэмейк на знакамітую песню паўднёва-карэйскага спевака Псай. Ці паб'е рэмейк 2-мільярдную колькасць праглядаў арыгінала, застаецца інтрыгай. Аднак літаральна за пару дзён старонку канала YouTube з гэтым відэа-віншаваннем наведала больш за 40 тысяч інтэрнэт-карыстальнікаў. Урыўкам з гэтага роліку мы вырашылі завяршыць першы ў новым 2016 годзе выпуск выніковай праграмы «7 дзён». Крэатыўных вам ідэй і смеласці ў прыняцці рашэнняў. Убачымся роўна праз тыдзень на тэлеканале «Віцебск». Это культовары.
С Новым годом!